так. Называйте мяне крыс уладар паветра Квантум. Няблага, крыс. Няблага? Джо, я толькі што зрабіў Олі ў халфпайпе і прайшоў інді-грэб 360, а гэта няпроста. Зразумець твои словы таксама няпроста. Я патлумачу табе, Джой. Крыс выкарыстоўвае стандартную тэрміналогію скейтбардыстаў, каб апісаць серыю ачмурэнных трукаў, якія... Отдай, гэта не твоё. А я тебе кажу моё, Растяпа. Отдай. Забери. Давай, давай. Крыс, зрабі што-небудзь. Я? Я іх нават не ведаю. Якая розніца? Ты павінен абараняць малодшых. Чаму? Каб той граміла нас абаіх пабіў? Ну не. Ну давай, ты ж ведаеш, так правільна. Ну, давай. Годзе. Такі румза. Крыс, зрабі што-небудзь. Адчапіся, бары. Растяпа. Гэта слова навек, слова для ўсіх, слова, што вечна жыве. Кніга кніг, жывая суперкніга, жывая кніга кніг, жывая суперкніга, жывая кніга кніг. Ён твой, калі здолееш узяць. Вернемся іншым шляхам. Крыс. Суперкніга! Ого! О, не, крыс, гэты слэм не для мяне, а на мове скейтараў слэм гэта «Ратуйце!» Я пакажу вам чалавека, які бараніў тое, у што верыў, і рабіў правільна, нягледзячы на рызыку і небяспеку. Ой! Гіс, дзе мы? Стаецца ў старажытным Вавілоне. 500 год да нашай эры. Вы клікалі мяне, цар Дары? Даніил, мой сябар, ты заўсёды жаданы госць пры маім двары. І ты наймудрэйшы муж ва ўсім царстве. Дзякуй за ўсё, што ты зрабіў. Гэта вялікі гонар уладару. Але мудрасць мая ад Бога ўсемагутнага, які даруе мне сілы ў малітве. Ты шмат згадваеш Бога. Усё, што я маю, той, кім з'яўляюся, ад яго. Ох, Даніил, вось бы і мне верыць у штосьці так моцна, як ты верыш у свайго Бога. Час адсюль выбірацца. Мы мусім гэта зрабіць. Час надышоў. Так. Ну што, Гіс, ляцім высока? У мяне ёсць план. Арсалан, ты ж бачыш, у якой пашане Даніілу цара. Мы думалі выкрыць якую памылку, але не знайшлі ніводнай. Я пра ўсё паклапаціўся. Якім чынам? Заб'еш яго гэтым? Я не збіраюся яго забіваць, паршан. Данііла чакае куды горшае, таму што я пераканаў цара падпісаць гэты загад. Даніілу дае такога пабожнага, моліцца ўвесь час. Менавіта гэтая звычка яго і згубіць. Яны плануюць нашкодзіць Даніілу. Крыс, трэба яго папярэдзіць. Стаять! Чужакі! Уверх, наступная станція дах.
Калі я зловлю вас троих, загадаю кинуть льва. Ды что такое? З места не зрушыць гэтую клячу. Вось гэта я разумею. Гей, гей, стой, злодзеі! Злодзеі! Трэба нешта рабіць, крыс. Тыя трое ў палацы і збіраюцца падмануць цара і нашкодзіць Даніілу. Джой, ты чула ахоўніка? Ён абяцаў скарміць нас і львам, калі зловіць у палаца зноў. Трэба знайсці і папярэдзіць Данііла. Вітаю. Вось ваша кабыла і воз. Усё ў парадку. Проста, выпадковасць. Выбачайце. Добра, калі добра канчаецца, як я кажу. Трымайцеся падалі ад чужых вазоў. Спадар, а вы часам не ведаеце Данііла, сябра цара? Вы з ім знаёмыя? Ну, мы бачыліся з ім неяк. Ён падаецца добрым чалавекам. Кажуць, ён моліцца тройчы на дзень. А дзе нам яго знайсці? Крайняя хата па гэтай вуліцы. Увага ўсім жыхары Вавілона! Слухайце загад нашага цара Дарыя. Любы, хто цягам наступных 30 дзён стане маліцца іншаму богу ці чалавеку, а не нашаму цару, будзе кінуты ў яму з львамі. Такім чынам няхай споўніцца царская воля. О не! Бяжым! Даніл, ты мусіш выслухаць нас. Добра, але хто вы такія? Сябры! Табе пагражае небяспека. Чаму вы ведаеце маё імя, але я вашае не ведаю? Проста выслухай, цябе хочуць забіць. Цар падпісаў загад маліцца толькі яму, а калі нехта не паслухаецца, кінуць яго ў яму са львамі. Так, я дазнаўся пра гэты загад яшчэ калі быў у палацы. І цар тут ні пры чым. Гэта ідэя Арсалана і ягоных сяброў. Што будзеш рабіць? Тое, што і раней. Мо лепей пакуль маліцца патаемна. Калі я раблю тое, што правільна, баючыся таго, што іншыя скажуць або зробяць, значыць, я зусім не маю сілы. Вось бы мне твою сілу. Джой. Стань на калені. Я навучу цябе маліцца. Бог хоча, каб ты расказала, што ў цябе на душы, Джой. Ён цябе любіць і хоча, каб ты заўсёды была праўдзівай, нават у цяжкія часы. Джой, гэта яны! Дайце я здагадаюся, гэта не тое, пра што яны маліліся. Даніл, я прыйшоў цябе арыштаваць згодна з найвышэйшым загадам. Ты можаш арыштаваць мяне, але тое не найвышэйшы загад. Хадзем з намі. Не! Чакайце! Няхай гэта будзе урокам усім.
хто моліцца іншаму чалавеку ці Богу, акрамя нашага цара Дар'я. Падаецца, яго зусім не спужала тое, што яго кінуць у яму з львамі. Данііл зрабіў тое, што было правільна, Крыс, не думаючы пра наступствы. Час і нам зрабіць тое ж. Куды мы ідзем? Расказаць цару Дар'ю ўсю праўду. У чым прычына гэтага гармідару? Мы злавілі Данііла, які маліўся іншаму Богу, а не вам. Данііл. Я загадаў падрыхтавацца да пакарання ўладару. Данііл мой сябар. Загад, выдадзены царом, урэшце мае сілу закона. Яго нельга скасаваць. Мусіць быць выйсце. Пане, тое было ваше слова, нічога не паробіш. Надта ты спяшаешся з выкананнем прысуду для адданага сябра цара. Я клапачуся пра вас, пане. Прамарудзім з пакараннем вы будзеце выглядаць слабым. І народ перастане вас паважаць. Я глыбока паважаю цябе, мой уладару. Але не стану паважаць ніякі закон, што забараняе маліцца адзінаму праўдзіваму Богу. Твой Бог столькі для цябе значыць? Так. Цар ніколі не паверыць, калі мы скажам, што гэта змова супраць Данііла. Не дазнаемся, пакуль не паспрабуем. Паспрабуем што? Адцягніце ўвагу ахоўнік, а я прабяруся ў палац. О, цудоўна. Мы пойдзем з палкамі супраць аховы з вялізнымі жалезнымі мячамі. Вам не трэба з імі біцца. Біцца вы будзеце адзін з адным. Што? Вы адцягнеце іхнюю ўвагу, а я тым часам незаўважна траплю ў палац. Обой, хлопцы! Ха-ха, вось табе паганец! А ну прэч адсюль, малыя папрашайкі! Я не перайду на твой бок! Ты забіў майго бацьку! Не, я твой бацька! Што? Ён занадта малады для бацькі. Здаецца, адарваліся, кіс! Кіс, прачынайся! Уключаю паскалальники! Ой! Як ти, кіс?
Так абвяшчаю царскую пастанову за невыкананне царскага загаду, а таксама за непаслушэнства ягонай уладзе суд прыгаварыў кінуць Данііла ў яму з львамі. О, Данііл, болей ты не царскі фаварыт. Дзе твой бог цяпер? Рык львіны можа і страшны, Арсалан. Але мой бог мацнейшы. Твой бог, якому ты заўсёды служыш, выратуе цябе. Я спазнілася. Ну вось і надышоў твой канец, Данііл. Хто ты такая? Сябар Данііла, можна звярнуцца, пане? Ты рызыкнула падысці да мяне? Што можа быць такім важным? Зрабіць правільна. Растлумач. Ваша вялікасць, вы ведаеце, што злыя людзі падгаварылі вас выдаць загад? Так, я ведаю пра змову. Але часам нават цар не пэўны, што ёсць правільным. Сёння я не засну. Што адбываецца? На што спешка, пане? Няма сумневу, Данііл памёр. Дазнаемся, ці сапраўдны бог, у якога верыць Данііл. Ты падыдзі. Пане, гэта яны нарабілі нам клопату ў палацы. Тыя двое і дзяўчынка атрымалі маё дараванне. Што? Пячатка не кранутая. Пасуньце камень. Данііл! Ха-ха, размаўляе з нябожчыкам. Данііле, бог твой, якому ты заўсёды служыш, ці мог цябе ўратаваць ад львоў? Цару вовеки жыві! Што? Немагчыма! Ён уратаваўся! Бог мой паслаў свайго анёла і замкнуў пашчу львам, і яны не пашкодзілі мне. Бо я быў перад ім чысты. Ды і перад табою, цару, я не зрабіў злачынства. Падняць яго!
каб у кожнай мясціне майго царства трымцелі і баяліся перад Богам Даніілавым. Чаму? Да, Пане, Бо ён ёсць Бог жывы і вечнаісны. І царства яго незнішчальнае. Ён выбаўляе і ратуе і ўчыняе цуды. Ну а вы цяпер і самі даведаецеся, якім страшным і львіны рык можа быць. Крис, Гізмо, суперкніга вяртае нас! Ну, поспробуй забрать, растяпа. Тое самае месца і час. Калі Данііл змог правільна зрабіць, то і я змагу. У тебя что, проблемы? Вось моя праблема. Аддай скейтборд. Аддай зараз жа. Это кто сказал? Сказаў я. Так, а яшчэ хто? Я! Ха-ха, ты! Я таксама. Так. Я так само. І я таксама. Эй, да я просто пожартовал. Малый просто не зразумел. Не моя проблема. Я табе не малы. Томі, не лепшы час. Ай, ну и подумаешь. Скейтборд для лузеров. Ну, паскаральнікі гіз выпрабаваў яшчэ ў яме з львамі. Таму няма чаго непакоіцца зараз. Пусти меня! Пусти! Осторожно, ратуйте! Нет! Я больше не буду! Ісус помер, ти на крижі і знов воскрес, каб я мог жить. Меня не пробачь, мой грех даруй, приди, мой збавца, Господь мой. Обнови, измени меня, да поможи жить для Тебе. Обнови, измени меня, да поможи жить для Тебе. Жить для Тебя, жить для Тебя. Ісус помер, ти на крижі і знов воскрес, каб я мог жить. Меня не пробачь, мой грех даруй, приди, мой збавца, Господь мой. Обнови, измени меня, да поможи жить для Тебе. Обнови, измени меня, да поможи жить для Тебе. Жить для Тебя, жить для Тебя. Хочу жить для Тебя, хочу жить для Тебя.